Манда, скажыце, калі ласка, пры прэзідэнце Пазняку у Беларусі была б нацыянальная дыктатура? Пэўны час хаця б. Ніякая дыктатура не было. Добра, як тады вось зрабіць, каб калі ў нас дэмакраты і свабодныя выбары, каб людзі не выбралі яшчэ больш нейкую пра маскоўскую ўладу, каб яны не адмовіліся ад беларускай мовы той же самай. Вось у нас зараз будзе перапіс, дарэчы, вялікая праблема. Значыць, выбары, там ёсць такі варыянт, што калі ўладу забірае, дапусцім, нейкім чынам, ну, знікла гэтая ўлада, гэты рэжым, і ўладу падбірае ў сябе нацыянальны камітэт. Значыць, это, так сказаць, рэвалюцыйная легітымнасць. Ён не легітымны, яго ніхто не выбіраў. Вот. Але трэба выратоўваць грамадства, выратоўваць нацыю, аб'яўляецца нацыянальны камітэт, і галоўная задача, значыць, ну, ён выконвае ўсе функцыі, каб захаваць дзяржаву, ўсё. Вот. І галоўная задача, пра 6 месяцаў будуць выбары ў парламент. Это ставіцца задача. Калі это, ну, можа быць, трошкі пазней ўсё, і міжнародная супольнасць, і это, яна гэта ўспрымае. Это лічыцца нармальным, калі адбываецца такая змена ўлады, бо адразу проста немагчыма. Вот. Таму некая група прыходзіць, яна рыхтуе выбары. Так вот, гэтыя выбары, ну, самае простае, што мы гаворым, першыя выбары ў парламент максімум 2 гады. Таму што першы парламент будзе невядома які. І функцыі яшчэ за нацыянальным камітэтам многія застаюцца. Мы не можам, як кажуць, каб усё развалілася. А вот калі 2 гады першы парламент там прабудзе, вот украінцам не трэба было выбіраць столькі. Вот у іх жа жах, што адбываецца, адбывалася. Вот. Ім трэба было выбраць сапраўды на 2 гады. Так вот, першы парламент 2 гады. Адзін з такіх вот падыходаў, разумеючы, што ў гэтай сітуацыі, калі знішчана грамадзянская супольнасць, калі яшчэ поўна агентуры, калі яшчэ людзі эмоцыямі жывуць, калі гэта самае, то тут можа быць усяляк. Вот. Таму пэўныя функцыі захоўваюцца за камітэтам, выбіраецца парламент. Вот, на 2 гады ён выбірае там урад, усё, і неяк больш-менш гэта павінна ісці. Таму што не думаю, што нават на гэтыя 2 гады будзе выбраны урад антыбеларускі. Ён будзе папулісцкі, можа. Ён будзе, там будзе шмат людзей, якія лозунгі там будуць крычаць. Усё. А з мовамі што будзе? Вернута Канстытуцыя 94-го года. Гэта значыць адна дзяржаўная мова? Гэта значыць адна дзяржаўная мова і мова міжнацыянальных зносін расійская. Але вот вы разумееце, што калі цяпер правесці ў Беларусі свабодны, абсалютна дэмакратычны рэферэндум, то людзі так не прагаласуюць. І калі мы рашэннем сваім вяртаем Канстытуцыю 94-го года і ўсталёўваем толькі беларускую мову, ну то гэта і ёсць нацыянальная дыктатура. Значыць, рэферэндум у большасці – это зброя дыктатуры.